ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Застаюцца лічныя дзянькі да пачатку зімовых канікул і Новага году. Святочная атмасфера адчуваецца паўсюль. У школе і дома, у магазинах, на вуліцах і плошчах. Зіхацяць навагоднія ёлкі і вулічныя гірлянды. О, дарэчы, якраз сёння адзначаецца дзень з'яўлення электрычнай ёлачнай гірлянды. Ведаеце, дзяўчынкі і хлопчыкі, колькі гадоў гірляндзе? Ха-ха, не, бярыце больш! Больш за 100 гадоў? По одной из версий, электричной елочной гирлянде 143 годы. А придумал яе помощник Томаса Эдисона. Вынаходніка лямпачкі напальвання. Правильно, Вара. А придумал гирлянду яго помощник, инженер Эдвард Джонсон у 1882 годзе. Ён проводом злучыў лямпачкі, афарбаваныя ў розныя колеры. Так і атрымалася навагодняя гірлянда. Аднак вынаходка яшчэ доўгі час не мела поспеху. Чаму? Чаму, Топа? Няўжо не спадабалася людзям? Гэта ж так прыгожа. Таму што ў тыя часы электрычнасць была рэдкасцю і выключна ў дамах самых багатых людзей. Астатнія па-ранейшаму прыгожвалі ёлку свечкамі. Сапраўды. І толькі ў 20-х гадах мінулага стагоддзя электрычная гірлянда стала папулярнай. О, якая гісторыя! Колькі часу прайшло ад вынаходніцтва да шырокага выкарыстання. Амаль 40 гадоў. Ага, зараз цяжка уявіць ёлку без электрычнай гірлянды. Свечкі, на мой погляд, нязручнае аздабленне. У дадатак і небяспечнае. Яшчэ якое? Подумайте толькі, свечкі прикручивали дротам до галінак ёлкі і падпальвалі, а адкрытае полымя ў спалучэнні з мішурой найлепшыя умовы для ўзнікнення пажару. Ай-яй-яй-яй-яй! Запаленыя на ёлках свечкі былі вельмі рызыкоўным аздабленнем. Ёлкі часта загараліся. Каб пазбегнуць трагедыі, гаспадары звычайна загадзя ставілі каля ёлкі вядру вады. Каб у выпадку чаго хутка патушыць полымя. Ну і свята, я вам скажу, сядзі і сачы за ёлкай, пашанцуе, ці будзе пажар. А як жа чароўныя моманты Новага году? Свечкі на ёлцы запальвалі толькі на вельмі кароткі час. Што ж за радасць? Сапраўдная радасць пачалася са стварэння бяспечнай электрычнай гірлянды. Далей больш. З часам лямпачкі замянілі на светладыёды, якія эканомяць электрычнасць і амаль не награваюцца. А сёння гірлянды наогул разумныя, іх можна праграміраваць. Так, амаль за стагоддзе гірлянда стала сапраўднай класікай Новага году і ўвайшла ў кожны дом. Каб стварыць атмасферу навагодняй казкі. Дарэчы, сябры, яшчэ адну казку прапаную вам зараз. Глядзім мультфільм. Ну і выхваляка гэты заяц. Добром яго пазёрства не скончыцца. Вось пабачыце. Абавязкова пабачым, Кася, толькі крыху пазней. А зараз, сябры, мне захацелася пазнаёміцца з іншымі жыхарамі лесу. Калі ласка, увага! Віртуальнае падарожжа ў лясны гушчар пачынаецца. Ой, а наша знаёмая свінка з малымі яшчэ спіць. Не, Лесік, яна не спіць, а адпачывае. Парасяты, магчыма, дрэмлюць, а маці свінка заўсёды напагатове. Ці не набліжаецца воўк або паляўнічы? Ці рысь. Яны асноўныя ворагі дзікіх свіней. О, нешта пачула і ўсхапілася. Слых і нюх у дзікоў выдатны. Чаго нельга сказаць пра зрок? Вось, вочкі ў кабана маленькія, затое вушы доўгія і шырокія. А заўважылі, які магутны лыч у дзіка? Ён ідэальна прыстасаваны для рыцця.
Уявіце сабе, дарослы кабан можа прарыць сваім лычом нават мёрзлую глебу на глыбіню 15 сантыметраў. О, лыч, усім лычам лыч, які рухавы, жвавы. Ад хатніх свіней дзікі адрозніваюцца густым цёмным шчаціннем, кароткім целам і высокімі нагамі. А таксама доўгім лычом і доўгімі стаячымі вушамі. Ну, і ікламі, вядома. Заўважылі? Ух, якія іклы! Боязна, а? Не бойцеся, яны пабеглі цэлым статкам. Дарэчы, пры неабходнасці кабан можа бегчы з хуткасцю 40 кіламетраў у гадзіну. О, свіня старанна клапоціцца пра сваіх парасят і абараняе іх ад ворагаў. Малыя спачатку весяляць сваёй афарбоўкай, яны паласатенькія, з цёмнымі і светлымі палоскамі. Гэта дапамагае ім маскіравацца. У ежы дзікія свінні непераборлівыя. Харчуюцца ўсім, што знойдуць. За мілую душу хрумстаюць карані, жалуды, ягады, грыбы, арэхі, парасткі раслін і кару дрэў. Таксама дзікі не адмовяцца перакусіць чарвякамі, яшчаркамі, жабамі, казуркамі, мышамі, і нават змеямі. Дзікоў можна сустрэць на ўсёй тэрыторыі нашай краіны. Увесну і ўлетку яны аддаюць перавагу сырой частцы леса, дзе ёсць вада. Чаму? Таму што ім падабаецца прымаць гразевыя ванны, якія іх ахалоджваюць у спёку. Гразь выратоўвае дзікоў і ад укусаў камароў і іншых крывапійцаў. Нягледзячы на тое, што рухаецца кабан нязграбна, плавае ён выдатна. Дзікія без праблем праплываюць значныя адлегласці. Дзівіцеся, нават парасяты не баяцца вады. Не будзем іх бянтэжыць. Час вяртацца з лесу. А цікавая вандроўка атрымалася. Дзякуй, і мне спадабалася. А зараз давайте адпачываць і глядзець працяг мульціка пра зайку-выхваляку. Ну што, адпачылі? Яшчэ як? А зараз? А зараз пагуляем. У што, ёсць ідэя топа? Вядома, прапаную віктарыну па мультфільмах. Выдатна! Я усімі лапамі за! Далучайцеся і вы да нашай гульні, дзяўчынкі і хлопчыкі. Не хвалюйцеся. Мульцікі з нашай віктарыны глядзелі ўсе. Калі так, то пераможца відавочны. Гэта ты? Безумоўна, я! Ха-ха! Чулі, дзяўчынкі і хлопчыкі, якая самаўпэўненасць. У мульціках мне няма роўных. Паглядзім. Што ж, жадаю ўсім поспеху. Пачынаем. Увага! Праз некаторы час пасля таго, як кот Матроскін узяў карову, у яе нарадзілася цяля. Якое імя далі цяляці? А я першае імя. Зараз карову звалі Мурка. Гэта я выдатна памятаю. А цяля... Падказаць? Не-не-не, я ведаю. Мурка, цяля... Агуша, не Кіруша? Не. Бачу, што не ведаеш, Кася. Почекай, Топа! Ведаю, што імя наша, Саша, Міша, Грыжа. Ось сёння тое, Касечка, але сапраўды наша. Дакладна, што не Маша і не Даша. Не, у каровы Матроскіна нарадзіўся бычок. Яша? Не Яша. Хопіць, Кася. Ты прайграла першае пытанне. Твой адказ, Вара. Гаўруша. Ой, ну вядома, Гаўруша. Эх, я ж казала на ша. Ты столькі імёнаў назвала наша, Кася, і ўсе не тыя. Малайчынка, Вара. У Муркі нарадзіўся Гаўруша. Віншую, Вара, справядліва. Дзякуй, Кася. Увага, другое пытанне. Якую хваробу падчапіў бегемот, які баяўся прышчэпак? Можна я, калі ласка? Як і ў мінулы раз, Кася. Зараз чарга
вары. Не, я насамрэч ведаю. Добре, Кася, давай. Дякуй. Бегемот, які баяўся прышчэпак, захварэў на жаўтуху. Правильно. Ура! Ён стаў увесь жоўты-жоўты і трапіў у бальніцу. Не бойцеся, сябры прышчэпак. Не паўтарайце памылку бегемота. Віншую, Кася. Зараз 1-1. Працягваем. Увага! Памятаеце мульцік «Вожык у тумане»? Вядома, яшчэ як памятаем. Пытанне. Чым асвятляў дарогу вожык, калі згубіўся у тумане? Я, добра? Давай, калі ведаеш. Ліхтарикам. Ой, не. Чым жа, калі не ліхтарикам? Не смартфонам жа. Яго ў той час яшчэ не было. Калі няма варыянта... Ёсць, свечкай. Не свечкай. Вара, дапамагай. У тумане вожику дапамагаў не збіцца з дарогі светлячок. Ой, як я забылася. Светлячок. Малайчынка Вара. Светлячок. 2-1 і Вара перамагае. Дзякуй. Давай наступнае пытанне топа. Хочу дагнаць Вару. Паспрабуй. Увага! Хто спяваў пра тое, што добрымі справамі праславіцца нельга? Я! Можна я? Можна. Песеньку пра тое, што добрымі справамі праславіцца нельга, спявала бабулька у чорным адзенні, якая шкодзіла кракадзілу з чабурашкам, а звалі яе Шапакляк. Бліскучы адказ, Кася. Правильно! Шапакляк! Віншую! Лік 2-2. Ну, на гэтым спынімся. Сяброўская нічыя, Кася? Згодная, нічыя. Перамагло сяброўства. Віншую вас! Дзякуй за вясёлую гульню, топа. Рады, што вам спадабалася. А зараз давайте глядзець мультфільм. Ну што, сябры, прыйшоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Радаснага і незабыўнага. А мы сустрэнемся з вами зранку У нашым нашым добраранку!